Пакуль гэта толькі будаўнічая пляцоўка, а ў хуткім будучым, бо пытанне знаходзіцца на кантролі ў прэзідэнта, тут з'явіцца новы корпус абласной дзіцячай клінічнай бальніцы. Сродкі з рэспубліканскага і мясцовых бюджэтаў. А вось з аснашчэннем сучасным абсталяваннем абяцаюць дапамагчы замежныя калегі, у прыватнасці японскія. Японская сторона с восторгом восприняла строительство детского корпуса семиэтажного, который уж неоднократно мы обсуждали, освещали в прессе, и надеемся на их помощь в части его оснащения этого корпуса высокотехнологичным медицинским оборудованием. Так что мы, конечно, в очередной раз искренне признательны и благодарны японской стороне. Супрацоўніцтва ў Гомельшчыны з краінай узыходзячага сонца каля 30 гадоў. Наўрад ці трэба тлумачыць, але менавіта столькі прайшло з моманту найбуйнейшай тэхнагеннай катастрофы 20-га стагоддзя – аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Тады Японія, якая мела сумны вопыт барацьбы з аналагічнымі наступствамі, дапамагала пацярпелым рэгіёнам Беларусі. Зараз у сувязі з японскай катастрофай на Фукусіме ўжо беларускія медыкі дзеляцца самымі сучаснымі і глыбокімі даследаваннямі, што тычацца аддаленага ўздзеяння цэзію стронцыя на арганізм чалавека і наваколля. У сваю чаргу гомельскія спецыялісты маюць магчымасць прайсці унікальную стажыроўку і ўдасканаліць сваё прафесійнае майстэрства ў Японіі. У нас ёсць фонд, Чернобыльский медицинский фонд, и мы в одно время начали приглашать на стажирование молодых специалистов из Гомельской области в основном. И я очень доволен и рад тому, что эти специалисты, вернувшись в Гомель, проявляют хорошую деятельность и показывают хорошие результаты своей деятельности именно в Беларуси. И то, что опыт стажировки этому посодействовал, я очень рад. Акрамя таго, сёння дэлегацыя пабывала ў адселеных вёсках Веткаўскага района, а заўтра наведае анкалагічную бальніцу ў Гомелі. І яшчэ адзін абавязковы пункт у маршруце. Мэр горада Мацумота сустрэнецца са сваімі беларускімі пацыентамі, якіх ён, хірург па адукацыі, аперыраваў шмат гадоў таму на нашай зямлі. У меня очень много пациентов беларускіх, которые сейчас уже стали взрослыми, но я постоянно стараюсь не терять с ними связь и обязательно встречаюсь. Ими, когда приезжаю в Беларусь. Усяго Беларусі Акіра Сугіноя пражыў амаль 5 гадоў. Паўтара з іх у Гомелі, які мэр Мацумота пяшчотна называе таксама і сваім домам. Марына Сівер'янова, Сергей Лукашук, Тэлерадыёкампанія Гомель.